Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і што найбольш прыемна, мы працягваем наши рэгулярныя сустрэчы раз на 2 тыдні з нашим гостем, з нашим экспертам, з нашим спікерам, кандыдатам гістарычных навук Евгеном Красуліным. Добрый день, спадар Евген. День добрый. Спадар Евген, такое думали мы доўга, якую ж тэму, але каб вот все ж таки з гістарычнымі паралелямі абраць для сённяшняй размовы, і як бы гэта не гучала, но я не ведаю, што усе пабеглі, і мы пабеглі абмяркоўваць там Трампа, яго паводзіны і гэтак далей, але тым не менш абысці гэтую тэму, мне падаецца, мы у тым ліку не можам. І шукаючы нейкія гістарычныя паралелі, давайте ведаеце, з чаго пачнем. Што так, чаму так адбываецца, і я думаю, вам як гісторыку это нават лепей ведаць і бачна, чым мне, калі людзі, якія, здавалася б, усе прагнуць свабоды, усе хочуць нейкіх вось каштоўнасцяў, законнасці, дэмакраты і гэтак далей, але ў нейкі момант вот нешта такое вось у масавай свядомасці здараецца, і яны раз і выбіраюць сваім лідарам канкрэтнага аўтакрата, які прычым часам гэтай сваёй схільнасці да аўтакратычнасці і не іх прыхоўвае. Вот як так адбываецца, і ці можна сюды пад гэта ж падпісваць сітуацыю з Трампам, вот пад гэтую алегорыю маю? Ну, тут вось цікавая, скажем так, цікавы пласт назірання стаіць за словом «абіраюць». Якім чынам абіраюць? Памятаю, некалькі год таму у інтэрнэце знайшоў размову двух беларускіх інтэлектуалаў, дзе, значыць, узнікла пытанне, вось вы ж згодныя, адзін кажа, вы ж згодныя, што Гітлер і Мусаліні прыйшлі да ўлады в умовах парламенцкай дэмакратыі. І суразмоўца адказвае: так, канечне. Насамрэч тут зусім не так. Бо, па-першае, Італія была монархіяй у 22-м годзе, калі прыйшоў Мусаліні да ўлады, і ён прыйшоў менавіта праз вырашэнне монарха адзінаасобнае, бо там генералы былі гатовыя закатаць у асфальт гэты марш на Рым знакаміты. А Гітлер таксама прыйшоў да ўлады у выглядзе такіх паддывановых гульняў, бо на апошніх выбарах, гэта лістапад 1932 году, ён пачаў дэманстраваць спад папулярнасці сярод немцаў. Ён там набраў крыху больш за 30%, але гэта было меней, чым ён набраў за некалькі месяцаў да гэтага улетку 1932 году. Ну і вось фон Папен вырашыў, што гэта такая камічная фігура, на якую лёгка будзе потым зваліць усе праблемы ўрадаў і рэйхспрэзідэнта Гіндэнбурга ў тым ліку, і просто паставіў яго так як дэкаратыўнага рэйхсканцлера. Чым гэта скончылася, усе разумеюць. То бок тут, вось, вяртаючыся да слова «выбар», гэтае слово, яно вельмі цікавае. І тут можа быць не толькі выбар на участках для галасавання, тут можа быць выбар далейшымі паводзінамі ці паралельнымі паводзінамі. Вось мы абіраем прамаўчаць, як казаў у свой час Стэфан Цвейг, калі я маўчу, я здзяйсняю злачынства. Ці, скажем так, выступіць адкрыта. Ну, выступіць адкрыта, гэта, ведаеце, так рызыкоўна, вось магу казаць па сваёй скуры гэта. Таму вось пытанне выбару вельмі цікавы, і ён паўстае цяпер перад чалавецтвам вельмі востра. Усё ж такі, вось, калі глядзець на ацэнку таго, што адбываецца, і падставу таго, што адбываецца, вось, мы можам заўважыць, што людзі пачынаюць абіраць, вось, як паставіцца там да словаў той жа адміністрацыі Трампа і самога Трампа, крытыкаваць гэта, не крытыкаваць, аналізаваць, ці казаць, што гэта, скажем так, усё частка хітрага пляну па, скажем, трыумфу дэмакратыі, ці гэта праявы вось таго самага аўтарытарызму. А калі пачнеш крытыкаваць гэта ўсё, ну,
могуць быць наступствы, уласна кажучы. І вось тут праблема выбару так па-даросламу паўстае перад чалавецтвам цяпер. І з іншага боку, зноўку, як бы мы не ставіліся да выразу «усё не так адназначна», часцей за ўсё атрымліваецца так, што ўсё не так адназначна. І не толькі ў тым, што там нейкія падзеі, нейкія ўчынкі, якія мы трактуем як ўчынкі злаўмысныя, як ўчынкі там недобрыя, яны насамрэч маюць адваротны бок, не. Просто бывае, што калі вось прымаюцца нейкія рашэнні, у тым ліку палітычныя рашэнні, гэта можа прывесці зусім не туды, куды мы страшымся, што прывядзе. Ось мы так, для чалавека ўласціва перабольшваць небяспеку ад таго, што адбываецца, ад таго, што ён назірае. А насамрэч з самых небяспечных заяваў, дзеянняў, учынкаў можа на выйсці атрымацца проста пшык. І ось тут бліжэйшая паралель папярэдняя кадэнцыя Трампа, калі ўсе чакалі ад яго вялікіх зладзействаў, а у выніку-то асабліва нічога не атрымалася. Ось, дарэчы, калі мы возьмем гэтую тэму з дамовай з Украінай па карысных выкапнях, першы прыклад, які прыходзіць у галаву, гэта дамоўленасці ў папярэднюю кадэнцыю Трампа з Афганістанам. Ось там же таксама была дамоўленасць пра тое, што Злучаныя Штаты дапускаюцца да распрацоўкі гэтых самых нетраў Афганістана. Ну, гэта як, скажем так, не тое, што, можа і плата за тое, што амерыканцы вельмі актыўна, там, колькі было трыльёнаў, па цяперашнім ацэнкам 3 трыльёны, падаецца, убабахалі Злучаныя Штаты ў Афганістан. І вось гэта разглядалася як плата за гэтае ўмяшальніцтва Злучаных Штатаў, барацьба з тэрарызмам, усталяванне парадку ў краіне і гэтак далей. Вынікі мы бачым. Так, у выніку Злучаныя Штаты былі вымушаны адтуль сысці. Дарэчы, гэта ж таксама было пры Трампе прынята рашэнне аб вывадзе амерыканскіх войскаў з Афганістану. Як цяпер вось ва ўсіх на слуху, што вывод войскаў з Еўропы, зноў спынення дапамогі ўкраіне. А па выніку-то, так, Талібан прыйшоў да ўлады, так выглядала гэта ўсё вельмі непрыгожа. З іншага боку, што б там мы не думалі і не казалі пра талібаў, але яны цяпер усё ж такі імкнуцца трымаць сябе ў рамках. Так, тэрарыстычныя атакі назіраюцца, но гэта збольшага не з боку талібаў. Канечне, там з правамі чалавека ўсё не так бліскуча, як бы нам хацелася. Но, тым не менш, Афганістан перастаў быць той чорнай дзіркай, якой ён быў раней. І вось тут, як бы там не крытыкаваць гэтую палітыку розных адміністрацый у ЗША ў дачыненні да гэтай краіны, ўсё ж такі некаторыя, пэўныя паляпшэнні ў сітуацыі там назіраюцца. Гэта зусім не значыць, што сітуацыя ў краіне будзе люстэркавай у дачыненні да Афганістану. Гэта хутчэй значыць, што мы цяпер перабольшваем вось гэты драматызм падзеяў і іхніх наступстваў, якія могуць быць. Тое ж самае, дарэчы, з гісторыяй заключэння дамовы, якая не адбылася з Паўночнай Карэяй. Калі Трамп, таксама, дарэчы, зноўку вельмі цікава вось стыль Трампа вядзення перамоў і ўвогуле стаўлення да сваіх візаві. Ён жа па-страшнаму лаял Кім Чен Іна. Вось ад пачатку. А потым раптам, як хтосьці тумблер пераключыў, і слухайце, гэта добры хлопец, гэта самы Кім Чен Ын. І пакацілася вось такім же кавалерыйскім наскокам, як цяпер спрабуе ён вырашыць праблему Украіны, ён пачаў вырашаць праблему Паўночнай Карэі, што, маўляў, зараз мы там, не за 24 гадзіны, там, можа, за паўгодку, мы вырашым праблему, падпішам мірную дамову, спынем ядравую праграму. Калі высветлілася, што гэта кавалерыйскі наскок, ягоным вынікам з'яўляецца тое, што
Паўночная Карэя атрымлівае ўсё, Злучаныя Штаты нічога. Ну вось тады гэта мірная дамова, уласна кажучы, была скасаванай. Хоць, канешне, наступствы ёсць. Вось я так лічу, што у выніку Кім Чен Ын з выгнанніка пераўтварыўся ў такую сусветную зорку сусветнай палітыкі. Но тым не менш моцных такіх цяжкіх наступстваў, якія пагражалі першапачаткова, яны не наступілі. Но з іншага боку, так, калі мы паглядзім на тую ж культуру амерыканскую, якая неаднойчы звярталася да светлага вобраза Трампа, пабачым, што там даволі такія цяжкія прадчуванні. Прыгадаць мем «Назад у будучыню 2» фільм, там, дзе вось гэты антаганіст Танан, Біф Танан, ён, ці Джеф Танан, не памятаю уже, ён паказаны менавіта, ён спісаны з Трампа. І гэта звязана з вельмі цьмянай будучыняй. Настолькі цьмянай, што Док і Марці вымушаны вяртацца ў мінулае, каб выправіць гэта, каб гэтага не адбылося. Ну і зноўку вось свежы фільм «Грамадзянская вайна» «The Civil War» таксама паказвае вельмі непрыемную будучыню, хоць там наўпрост не звязана з Трампам, но угадываецца гэты персанаж. І гэта даволі цяжкія такія прадказанні для краіны. Такім чынам, вось амерыканцы самі чакаюць ад гэтай кадэнцыі Трампа не надта добрых перспектываў для сябе. Хоць з іншага боку, як я ўжо казаў, ёсць такая тэндэнцыя, такая схільнасць чалавека драматызаваць тое, што ён бачыць, і чакаць горшага. Можа, гэта абарончы інструмент, механізм, што чакаем горшага, а атрымліваем ўсё ж такі лепшае. Хоць, на жаль, пакуль атрымліваецца наадварот. Чакаем лепшага, а ўсё больш пагружаемся ў нейкія гэтыя самыя, як там цемра найбольш страшная перад світанкам, так? Слухайте, цемра ўжо падаецца там хоць ножом рэж, а світанак дзе? Світанак без ножа няма чым разрэзаць. Дарэчы, мы да гэтай тэмы можа таксама яшчэ вернемся, але каментар ад гледача пад нікам Віктор К. Праблема ў тым, што бальшыня людзей не надта разумныя, таму дэмакратыя працуе толькі калі эліты падцягваюць народ да свайго ўзроўню. А зараз соцсеткі далі трыбуну ботафермам і канспіролагам. Вось знайшлі вінаватых у тым, што прыходзяць да ўлады. Дарэчы, у Трампа таксама такая схільнасць ёсць, і адзначаюць у матэрыялах, прысвечаных яму, што ён валіць заўжды на іншых. Вось у 90-х гадах ён збанкруціў некалькі сваіх казіно, што не надта проста, заўважым, зрабіць. І ён абвінавачваў іншых. У першую чаргу, што як цяпер ён кажа, пры мне б такога не адбылося. То бок ён схільны перакладваць гэтую самую віну на іншых, і, дарэчы, гэта такі прызначак аўтарытарнага характару у чалавека, тое, што мы назіраем у розных аўтарытарных рэжымах. І зноўку наконт таго, што людзі не вельмі разумныя, а ўвогуле крытэрыум разумнасці пакуль яшчэ не выпрацаваны, так, асабліва. Мы ж не можам казаць, чалавек разумны ці не. Вось гэты, добра, не будзем разбіраць, гэта доўга будзе. І зноўку, дэмакратыя гэта ўсё ж такі тая мадэль, да якой чалавецтва ішло досыць доўга, і ў выніку дзеля таго, каб усталяваць у грамадствах гэтую раўнавагу, прыйшлі чалавечыя грамадствы менавіта да дэмакратыі, калі ўсё вырашаецца там не ножамі, не стрэльбамі, у каго больш доўгая руля, той народзіць уладу, а вырашаецца з голасам якраз грамадства, і калі грамадства ў большасці сваёй абірае такую мадэль развіцця, гэтая мадэль будзе ажыццяўляцца. Канешне, пры гэтым неабходна, каб пры голасе большасці улічваліся інтарэсы меншасці,
і была магчымасць праз пэўны час памяняць гэта. Бо, безумоўна, тэрмін дзеяння палітыкаў і іхніх мадэляў, ну, у першую чаргу палітыкаў, і іхніх, скажем так, інструментаў, механізмаў рэалізацыі мадэлі, ён не бясконцы, ён завяршаецца. І трэба гэта перыядычна мяняць. І вось тады, уласна кажучы, будзе усталёўвацца больш-менш стабільнае грамадства. Але, зноўку, назіранне ў гэтым коменце даволі слушнае, бо мы бачым, што людзі вось, ну, ніяк не могуць пагадзіцца, што можна жыць мірна, можна працаваць на вынік win-win, і гэта можа таксама закладзена ў чалавечай прыродзе. Вось зноўку вяртаемся да Фрэнсіса Фукуямы і ягонага эсэ «Апошні чалавек ці канец гісторыі». І літаральна вось ён піша, назіраючы тое, што вакол яго адбываецца. Гэта трыумф ліберальнай ідэі, гэта трыумф рынкавай эканомікі. Праходзіць 10 год пасля гэтага, і нацыя, якая знаходзіцца ў цвёрдай памяці, цвярозым розуме венесуэльца, яна галасуе за Мадуру. І не Мадуру, выбачаюся, Уга Чавеса, які, ну, просто адкрыты сацыяліст, які супраць лібералізму, які супраць вольнага рынку. І вось тут пачынаеш разумець, што ёсць штосьці яшчэ, што патрэбна людзям. Людзям раз-пораз патрэбна абарона, вось. Патрэбна пачуццё, што хтосьці клапоціцца аб табе. Патрэбна ўсё ж такі, ну, асабліва калі гэта адбываецца ў такія цяжкія часы, эканамічныя праблемы ці нейкі ўнутраны разлад, цвёрдая рука. Прагу чалавечую па цвёрдай руцэ пакуль ніхто не адмяняў, на жаль. І вось гэта ўсё прыводзіць да таго, што з'яўляюцца такія дэмагог-папулісты, як той жа Уга Чавес. Зноўку у нас паняцце папулізм вельмі неслушна разумеюць і трактуюць, выкарыстоўваюць тым больш, што прыводзіць да праблемаў у паразуменні таго, што адбываецца. У нас лічыцца, што папулісты гэта тыя, хто прапануе людзям штосьці добрае. Але ў палітыка, ну, такая задача распрацаваць праграму развіцця, каб яна была карыснай людзям. Калі палітык будзе распрацоўваць праграмы, якія будуць не карысныя людзям, а толькі ў шкоду ім будуць, гэта ўжо кепскі палітык. Но у нас прынята лічыць, што калі палітык штосьці кажа, што вось калі мы зробім такое, у нас будзе добра, гэта папуліст. Не, папулісты гэта палітык, які мадэль паводзінаў якога характарызуецца тым, што ён апелюе да народу. Вось гэта самы популюс. І ён аб'ядноўвае сабе з народам і выдзяляе чужое. А у чужое ён звычайна выдзяляе каго? Ён выдзяляе традыцыйныя палітычныя партыі. Ён выдзяляе, напрыклад, буйных прадпрымальнікаў, банкіраў у першую чаргу. Вось хто крадзе нашу будучыню. Палітыканы, банкіры, дадаем грантасмокі, і атрымліваем цудоўную карціну папулізму, на якой вылазіць вось такая непрыемная істота з аўтарытарнымі захадамі, якая прыводзіць грамадства да вельмі цяжкага стану. Бо зноўку, што б ні казалі тыя самыя папулісты дэмагогі, дыктатура – гэта неэфектыўная мадэль развіцця грамадства. Яна тупіковая для ўсяго, яна тупіковая для эканомікі, яна тупіковая для сацыяльнага развіцця, яна тупіковая для культуры. І ўсё, яна толькі радуе вось гэтых самых людзей, якія апынуліся наверсе аднаго ці групу. Ну, як правіла, нават калі адзін, там група яго атачае. Вось гэта галоўныя бенефіцыары. Пакуль, канешне, удзячны народ не дабярэцца да іх, і што-небудзь з імі не зробіць нядобрае. Ось, ну і зноўку, пасля гэтага наступае цвярозанне, і ўсё ж такі прыходзім для высновы, што дэмакратыя найбольш эфектыўная форма палітычнай арганізацыі грамадства. Але вось вы на самом пачатку сказалі про тое, што нават часам там нейкі зрабіць выбар ці там неяк пайсці неяк там супраць, гэта ўжо небяспечна, гэта адбіваецца на уласнай скуры.
як сябе як прыклад таксама прывялі, што вот как бы адчулі на ўласнай скуры или і вот тут цікавы такі момант мы выходзім на тое, што вот тое же самая сітуацыя з Венесуэлай з Уга Чавесам, які давёў па выніку краіну да таго, што туалетная папера стала прыкметай шыку і нейкага і дабрабыту, а была краіна добрая. І как бы мы маем і іншыя прыклады, калі па выніку той аўтакрат дыктатар, які на хвалі там папулізма, жаданні моцнай рукі прыйшоў да улады, праз пэўны час как бы людзі, здаецца, павінны зразумець, что-то пошло не так. Может быть, трэба змяніць, вот там памылачка выйшла, не ў ту дзвер зайшлі, а трэба там выйсці назад шукаць. І тут пытанне выйсця узнікае. Ёсць у нас сталы каментатар Уладзімир Кісляк, які сэнс якога каментараў зводзяцца до таго, што ўсё тое, што вы тут абмяркоўваеце, это полная хрень. Трэба не вот это вот все бла-бла-бла абмяркоўваць, а гаварыць про тое, цитую, обсудить, как народу организоваться для нейтрализации банды диктаторов. 9 миллионов бегают от 40 тысяч и дрожат. Маўляў, трэба гаварыць про тое, як браць аўтаматы, кулямёты ў руки, як мобілізавацца і якімі сцежкамі ісці валіць рэжым. Дык вось на гэтым фоне как бы як арганізавацца? І ці атрымлівалася ў гісторыі пасля таго, як грамадства зрабіла памылку, усвядоміла памылку, арганізавацца і змяніць сітуацыю? Тут ёсць розныя варыянты, но зноўку нагадаю, што не было яшчэ ў гісторыі ніводнага вечнага рэжыму дыктатарскага. Я думаю, і рэжым Кімаў у Паўночнай Карэі, ён далёка не бясконцы, і мы яшчэ здзівімся ягонаму раптоўнаму канцу. Я думаю, гэта адбудзецца пры нашым жыцці, прынамсі. Ось што тычыцца гэтых абмеркаванняў, як зваліць. Не, заваліць. Зваліць ужо как бы шмат у каго атрымалася. Ведаеце, ну гэта не лепшы выбар зваліць, так? Бо мы... Ну, а калі іншага выбару, знаеце ли, там сумнеўны, скажем так, то што рабіць? Дык вось, тут у 20-м годзе яшчэ, можа, была ў каго ілюзія. Не тая ілюзія, што зараз возьмем там кійкі, цэглу ў рукі і раскідаем гэтых, нават не 40 тысяч, а 2 тысячы. Но праблема-то больш шырокая. Вось беларусы толькі пачынаюць для сябе адкрываць увесь свет і высвятляць, што існуе не толькі Беларусь сферычна ў вакууме, а існуе вось гэты шырокі свет, існуюць суседнія краіны са сваімі інтарэсамі, са сваімі планамі, часткай якіх можа з'яўляцца і Беларусь. З'яўляецца больш шырокі кантэкст, не толькі суседнія краіны, але з іншых кантынентаў, з іншых матэрыкоў прыходзяць. І гэта не абавязкова антарктычныя пінгвіны, а людзі цалкам сабе узброеныя рэсурсамі і эканамічнымі і вайсковымі. І трэба разумець, што Беларусь існуе вось у гэтым шырокім кантэксце. І калі мы пабачым, вось паспрабуем уявіць, хто процістаіць беларускаму народу, які безумоўна прагне дэмакратыі, прагне нармалёвай эканамічнай мадэлі, прагне свабоды перамяшчэння, мы пабачым, што тут далёка не 2000 і далёка не 40 тысячаў нам процістаіць, бо як мінімум Расія. І зноўку колькі разоў ужо гэта ўсё паўтаралася, і Путін тады казаў, што вось паглядзіце, і здымкі гэтыя з'явіліся ў інтэрнэце, Росгвардыя рушыць да межаў Беларусі. Потым Лаўроў мінулым летам казаў, што накіравалі бы і танкі, калі што. І гэта зноўку гэта не сітуацыя 20-го года выключна. Ад аднаго палітыка давялося чуць, што падчас крызісу 96-го году паміж Верхоўнай Радай Беларусі і прэзідэнтам была размова, што з Масквы
аднаму з удзельнікаў гэтага процістаяння, што калі Сашу наша кранеце, будуць танкі. То бок тут рэсурс беларусаў можа быць недастатковым дзеля таго, каб процістаяць гэтаму злу і каб з ім змагацца. Вось зноўку, як падчас другой сусветнай вайны. Французскае войска было вельмі моцным, но тым не менш пацярпела паразу. І далей, дзеля таго, каб сколупнуць вось гэтую акупацыйную ўладу, і не толькі Францыя, і Бельгія, і Нідерлянды, і Данія, і гэтак далей. Дзеля гэтага запатрабавалася шырокая кааліцыя міжнародных сілаў. Вось цяпер зло, з якім беларусы маюць справу, яно патрабуе шырокай кааліцыі. І добра, што не толькі беларусы пачынаюць гэта разумець, гэта пачынаюць разумець і за межамі у Еўропе. Вось тут Трамп, канешне, адыграў цудоўную ролю, цудоўную, што патрэбна ўстраска дзеля таго, каб прачнуцца і зразумець, што, ну, слухайце, а што мы сапраўды ўвесь час там спрабуем апеляваць да нейкай сілы, якая нас абароніць. Давайте мы наши сілы аб'яднаем, мы паглядзім, дзе мы можам мабілізаваць рэсурсы, а рэсурсы у нас ёсць. І, дарэчы, гэтымі рэсурсамі могуць быць і беларусы. І больш таго, яны жадаюць быць гэтымі рэсурсамі, каб толькі не застацца па іншы бок ад жалезнай завесы. Мне цяжка ўявіць, колькі беларусаў жадаюць застацца зноў там у гэтым свеце рускам міре, дзе вось гэтыя георгіўскія стужачкі, дзе смотр, строя і песня, дзе ўвесь час пагроза усеагульнай мабілізацыі, дзе пагроза удзелу у чарговай агрэсіўнай вайне ўжо супраць краін захаду і, адпаведна, пагроза атрымаць там усе тыя нежданчыкі і непажаданчыкі, якія з гэтым усім звязаны. І вось тут беларусы могуць якраз зрабіцца часткай вось гэтай супольнага процістаяння гэтаму злу, якое зноўку носіць такі супольны характар і процістаіць не толькі беларусам, але і Украіне, і краінам Балтыі, і Польшчы, і Заходняй Еўропе, і гэтак далей. Так што тут у беларусаў вялікая магчымасць. Гэта першае, казаць пра сабе. Не думаць, што калі мы будзем сцепленька стаяць у баку і маўчаць, і нікога там не крытыкаваць, ніякую пазіцыю не абіраць канкрэтна, што нас заўважыць за гэта і пагладзяць па галоўцы. Не, тут ўсё ж такі Трамп зноўку ён задаў запыт на хоць нейкую моцную пазіцыю. Для моцнай пазіцыі зноўку не абавязкова мець там вялікія войскі. Нагадаю одну гісторыю са старажытнага Кітаю, час яшчэ ёсць, калі паміж двумя царствамі там намечалася вайна, адзін прадстаўнік больш слабога царства казаў: накіруйце мяне ў якасці амбасадара, і я вырашу гэтую праблему. Но пра гэтага чалавека казалі, што ён курыцу не можа звязаць, ён быў настолькі фізычна слабы, што яго ніхто не ўсур'ёз не ўспрымаў, но сітуацыя была ўжо крытычна, яму казалі: ай, паязджай. Ён паехаў, і ён проста сваёй унутранай моцай пераламіў сітуацыю і прымусіў вось гэтае суседняе царства не ўступаць у вайну. І такім чынам мір быў захаваны. Я гэта кажу да таго, што можна не мець за сабой там сотні дывізіяў, но мець унутраную сілу дзеля таго, каб прадэманстраваць сваю пазіцыю, свае інтарэсы на міжнароднай арэне. Вось тое, што цяпер трэба беларусам, бо я размаўляў нядаўна з прадстаўнікамі палітыкі, СМІ розных краін усходняй Еўропы, і Украіна там прысутнічала, і Літва. І я казаў: трэба ж не аддаваць Беларусь Расіі. Агульная рэакцыя была: а што яшчэ не аддалі? Вось трэба, каб гэтай рэакцыі не было. Бо сапраўды, любы стратэг паглядзіць на мапу і скажа, што вось гэтага беларускага выступу быць не павінна дзеля таго, каб была хоць нейкая сістэма бяспекі ў усходняй Еўропе. І вось тут задача, каб хтосьці даносіў гэтую тэму на міжнароднай арэне. А каб гэты голас быў моцны, зноўку нам патрэбна адзінства. Тое, супраць чаго
зацята воююць, воевали до 20-го году, гэта самы лозунг, ну калі ж яны аб'яднаюцца, трейдмарк, і гэта вось у 20-м годзе крыху прыціхла, потым адшунялі і зноў пачалі закідваць, ну калі ж яны там аб'яднаюцца. Вось, дык вось трэба не казаць, калі яны аб'яднаюцца, а быць аб'яднанымі. Зноўку палітычны цэнтр гэта палітычны цэнтр, пакуль мы не знайшлі механізм і шляхі яго ажыццяўлення дзеля рэгулярнай змены гэтага цэнтру, так, тое, што і трэба. Палітыкаў трэба мяняць, калі яны пры ўладзе. І вось пакуль гэтага няма, у нас ёсць цэнтр. Калі мы яго ліквідуем, нам будзе кепска. Мы зусім пазбавімся голасу на міжнароднай арэне, і тады на нас махнуць рукой, мы будзем вось разменнай картай, нават не слабой. Нас просто не будзе. І тут тое, што нам цяпер трэба, гэта вось гэта салідарнасць агульная, супольная, падтрымка і моцны голас на міжнароднай арэне. І вось тады мы будзем набліжацца да таго, каб ліквідаваць вось тую самую пагрозу для будучыні беларусаў, якую ўсе, я думаю, прызнаюць за галоўную. Ну что ж я могу вам сказать, хутка ўжо не толькі пра мяне, але і пра вас будуць гаварыць, што вы канкрэтна атрымліваеце асабіста ад Ціхановскай заробак за тое, што вось так бы мовіць піарыце і прасоўваеце і ідэю офіса і лідарства бяссменнага, бестэрміновага і аднаасобнага Святланы Георгіевны. Ну так, гэта праблема ўсіх аналітыкаў. Калі яны не кажуць тое, што хочуць пачуць вось гэтыя найбольш гаворкія троллі у сацыяльных медыа, ну тады так будуць казаць, а чужыя ж грошы, гэта самая салодкая тэма. Недарэмна ж яе ўвесь час... Спрадвек вякоў, да? Ага. Ну так, зноўку гэта, што ў школе вывучалі князь Серебряный. Памятаеце, не трэба замінаць бандытам, рабаваць там гэта мінака. Трэба, калі яны будуць дзяліць здобыч, крыкнуць, што «А, вось Петька ўзяў больш за Ваську». Тады яны самі сабе перарэжуць. І падхадзі, забірай, да, што яны нарабавалі. Вось. Так што тут зноўку гэтыя абвінавачанні будуць. І да гэтага трэба ставіцца спакойна абсалютна. Адзінае, што ну шкада, што не плоцяць, насамрэч добра, што не плоцяць, бо вось яшчэ адна гісторыя, выбачаюся, якая ўвесь час у мяне круціцца ў галаве. Калі я быў у Мексіцы ў экспедыцыі, якраз вось была гэта пара году і былі карнавалы. Як у гарадах, так і ў індыйскіх паселішчах. І вось у індыйскім паселішчы аднойчы сустрэлі вельмі цікавы карнавал, там былі людзі ў масках, і яны танчылі. А навокал стаялі людзі без масак і не танчылі. Калі мы звярнуліся да аднаго чалавека ў масцы, ось, патлумачыць, што адбываецца, ён нічога нам не казаў, ён толькі рукой падазваў чалавека без маскі, і той нам патлумачыў, што калі ты без маскі, ты не можаш танчыць. Тебе толькі маска дае права уступіць у гэта кола танцору. Но затое, калі ты начапляеш маску, ты перастаеш размаўляць. Ты губляеш магчымасць выказвацца. Усё, для табе толькі танец маўклівы застаецца. Вось, скажем так, міграцыя у чымсьці на гэта падобна. Ты можаш застацца на радзіме, можаш начапіць маску, но ты абавязаны маўчаць. Калі ты пакідаеш радзіму, здымаеш маску, можаш казаць, но ты ўжо не можаш танчыць там, што, канешне, дае табе некаторыя мінусы, падчас даволі вялікія адчувальныя. Было б дзіўна, каб муж прэс-сакратаркі Ціхановскай цалкам з альтруістычных памкненняў тапіў за Ціхановскую. Вот, все, я ж казаў, а вы гаварыце. Ну, так. Давайте про грошы, але з іншага боку вы просто ўзгадалі і як прыклад прыгадалі у звязку з Трампам яго першай кадэнцыяй Афганістан, чым гэта скончылася, можа і да добра было, што там не атрымалася ў яго тады гэтую угоду пра рэдказемельныя металы з Афганістанам скласці па выніку войскі вывели под угоду і рашэнне аб вывадзе прыняў Трамп, але вывеў Байден, і таму Байден вінаваты ва ўсім, што
там адбылося пасля. Але зараз прагучалі навіны про тое, что правда потым яны скарэктаваліся, ну как бы пад сумнеў паставіліся, але прагучалі, что Трамп прыпыніў усю вайсковую дапамогу Украіне. Калі сыходзіць вот з логікі, то можа і да лепшага, дае магчымасць кансалідавацца, але што, якія пагрозы гэта ўсё адкрывае ўсім нам? Ну, гэта зноўку, вось хто будзе цяпер запатрабаваным на міжнародным медыйным рынку, я думаю, гэта беларускія эксперты-аналітыкі. Яны ўжо так прызвычаіліся тлумачыць і аналізаваць супярэчлівыя заявы вышэйшых прадстаўнікоў улады, што вось пры Трампе, калі я таксама учора навіна перад сном, што навіна спыняюць гэтую самую дапамогу, потым тут жа прыходзіць, не спыняюць, зранку зноў навіна, спыняюць, цяпер не, можа, і не прыпыняюць. І вось як тут патлумачыць? Тут як танцору ў масцы трэба назіраць і маўчаць. Бо што б ты не казаў, будзе абвергнута наступнай заявай. Так што тут вельмі цяжка, скажем, прагназаваць штосьці. Зноўку, як я на пачатку казаў, тут галоўнае не драматызаваць, бо у тым ліку і вось гэтыя супярэчлівыя заявы, яны вядуць да таго, што вынікі будуць не такімі моцнымі, як мы чакаем. Простую ці іншую канкрэтную гучную заяву, паколькі гэтыя гучныя заявы адна супярэчыць іншай. Но калі мы бярэм найгоршы сцэнар, што пастаўкі спыняюцца амерыканскія, ну тут, уласна кажучы, аналітыкі ўжо казалі, што Украіна можа весці баявыя дзеянні да пачатку лета. А іншая справа, вось зноўку, не ўсё так адназначна. Памятаеце прагнозы канца лютага 22 году? Это ж не толькі пуцінскія прапагандысты казалі, што Кіеў за 3 дні. Там увесь свет быў упэўнены, што Кіеў за 3 дні. І украінская нацыя, і украінская дзяржава здолелі гэта пераламаць. Ось, на мой погляд, тут таксама Украіна, украінская нацыя здолее гэта пераламаць, зноўку не самотна, але пры дапамозе, ну, хаця б той жа Еўропы. Бо зноўку Трамп абудзіў, спадзяюся, Еўропу, і еўрапейцы зноўку, спадзяюся, знойдуць магчымасць дапамагчы Украіне, тым больш, што, па-першае, у іх ёсць магчымасці для гэтага, а па-другое, у іх ёсць у гэтым непасрэдны інтарэс. Трамп так можа прыкрывацца вось гэтай лужынай Атлантычнага акіяну і адчуваць адпаведна сябе больш спакойна, там марачы пра гэта караваны верблюдаў з далярамі ў адзін бок і з карыснымі выкапнямі у іншы праз арктычную пустэльню з Расіяй. А для еўрапейцаў тут усё робіцца вельмі канкрэтна, зноўку вельмі не жартоўна, не па-дзіцяцку. І ім трэба сапраўды, па-першае, глядзець, якія наступствы будуць ад вось гэтага трампавага замярэння, калі Украіна будзе вымушана спыніць вайну, прыпыніць вайну на тых пазіцыях, на якіх яна цяпер знаходзіцца, што дасць зноўку Расіі магчымасць перадыхнуць, напампаваць свае цягліцы, назапашыць рэсурсы і працягнуць ужо з гэтых рубяжоў, можа нават у іншых кірунках. І тады для Еўропы, канешне, гэта жыццёва неабходна дапамагчы Украіне, каб яна трымалася як мага болей. І тут зноўку, ўсё ж такі, як бы нам не распавядалі прыгожа пра перавод расійскай эканомікі на ваенныя рэйкі, прыходзяць сігналы непрыемныя для расійскага вуха наконт расійскай эканомікі. Гэта ёсць і інсайды, гэта ёсць і ў адкрытых публікацыях, што расійская эканоміка ў 25 годзе будзе адчуваць вельмі моцна наступствы гэтай вайны. А тут можна апынуцца ў стане Трэцяга райху дзе-небудзь у 43 годзе, калі давялося такі, да гэтага ж, уласна кажучы, не было для немцаў пытання гарматы ці масла.
былі і гарматы, было і масла. А вось у 43-м годзе сітуацыя змянілася, і тут гарматы пачалі выціскаць масла. І калі гэта адбудзецца ў Расіі, калі будзе мабілізацыя эканамічная, калі будзе мабілізацыя людская для працягу вайны, тут для таго ж Пуціна сітуацыя можа значна пагоршыцца. Зноўку, вось калі у авальным кабінеце была гэта знакамітая размова, якая мае ўсе магчымасці ўвайсці ў гісторыю, я думаю, апошняе месца, дзе адкаркоўвалі шампанскае, гэта Крэмль. Бо для Крамля гэта была вельмі непрыемная карцінка, і гэта зноўку, я думаю, яны таксама разумеюць, што замірэнне Трампа будзе каштаваць вельмі дорага Расіі. І гэта вельмі дорага, яно якраз можа адбіцца вось на тым самым масле, якое будзе выціснута гарматамі. І зноўку, вяртаючыся да мятяжу Прыгожина, мы бачылі, што Расія далёка не збіраецца абараняць Пуціна і ягоную ўладу. І вось тут для расейкі наступаюць такія непростыя часы, якія пагражаюць у тым ліку ўнутранымі замутнямі. Бо зноўку ідзе ж пераразмеркаванне і рэсурсаў і ўлады. І мы бачым, што за апошнім часам усё больш вось гэтых удзельнікаў гэтак званай СВА прыходзяць у расійскую палітыку, у расійскую адміністрацыю. Гэта, канечне, прымушае тых, хто там быў, задумвацца над сваімі перспектывамі. І гэта зноўку, гэта не фактор стабільнасці для гэтай краіны. Так што ўсё, што мы назіраем, зноўку не так усё адназначна. Што там рашэнне Трампа, напрыклад, яны толькі на карысць Расіі, і гэта ўсё вось Расія можа ўжо святкаваць. Не, я думаю, там вельмі такія змрочныя настроі пануюць. І зноўку яны, як і мы, не могуць прадказаць будучыню. Я б хацеў звярнуцца яшчэ да самага таксама пачатку нашай размовы, але вот наша з вами перапіска, вы адзначылі, калі там што абмеркаваць мы з вами абмяркоўвалі, выбачайце за тавталогію, вы напісалі, што вабіць людзей у такіх лідарах як Трамп, Аяталла Хамейні, Лукашенко, а как бы на такое павісшае пытанне, а Пуціна чаму тут нема, вы напісалі, і чаму тут Пуцін стаіць асобна. Так вось, чаму Пуцін стаіць асобна, і вот чаму Аяталла Хамейні тут вот у спіс убіўся? Ну, мы з вами зноўку на пачатку нашай размовы крышачку гэта закраналі у адказ на комент, які вы прадставалі, так, з чату. Чаму людзі вось абіраюць гэтых самых аўтарытарных палітыкаў, якія прывозяць да дыктатуры. І гэтая тэма, яна ж даследуецца вельмі даўно, вось зноўку. Калі будзе час у каго пачытаць роман Факунда, Факунда гэта назва, а аўтар Сармьента. Гэта Сармьента, дарэчы, апазіцыйны палітык падчас дыктатуры Росаса ў Аргентыне, 19 стагоддзя. Вось гэты роман Факунда лічыцца першым такім літаратурным аналізам феномена дыктатуры і характару дыктатара, і больш за тое, там аналізуецца, чаму грамадства абірае дыктатара. Там такія ж настроі у аўтара, як і цяпер настрой у дачыненні да беларускага грамадства, якое абрала сабе Лукашенко. Ну, вось цяпер у нас прыклад амерыканцаў, якія абралі сабе Трампа. З аднаго боку, гэта, канешне, нам цяжкавата, а з іншага боку, гэта дэманструе, што усе нацыі роўныя, і ніводная нацыя не мае страхоўкі і гарантыі ад выбару такой персоны. І вось, калі глядзець на аналіз Сармьента і аналіз наступных даследчыкаў, якія займаліся праблемамі дыктатуры, аўтарытарызму і выбару грамадства, можна заўважыць, што грамадства, вось зноўку, як я і казаў вышэй, падчас складаных для сябе сітуацыяў, гэта эканамічныя праблемы, гэта палітычныя праблемы, а палітычныя праблемы ўзнікаюць у тым ліку, як гэта нам не цяжка слушаць, тады, калі завяршаецца папярэдні дыктатарскі рэжым.
Вось як паказвае гісторыя, вырвацца з гэтага зачараванага кола дыктатураў вельмі складана. Грамадству падчас даводзіцца прайсці праз страшэнныя выпрабаванні, там, губляючы вялікі адсотак насельніцтва за гэты час. Паглядзіце на Гаіці. Доўгая дыктатура Дювалье, потым дэмакратычныя выбары, тут же пераварот, зноў дыктатура, потым вяртаецца абраны прэзідэнт, які мае схільнасць усталяваць дыктатуру, і вось гэтае ўсё яшчэ плюс разнастайныя катастрафічныя прыродныя з'явы, як землятрусы, ўсё прыводзіць да таго, што у Гаіці просто усталёўваецца кантроль бандаў над краінай. Гэта failed state практычна. І вось людзі ў такой сітуацыі, канешне, чакаюць, хто ж іх вырутае. Ну, што рабіць? Далёка не ўсе людзі могуць браць на сабе адказнасць, тым больш, што калі іх не выхоўвалі ў гэтым, а дыктатура не схільная да таго, каб выхоўваць адказнасць у людзях, і яны шукаюць таго, а хто ж за нас гэта вырашыць. Вось адсюль, дарэчы, і стаўленне да Ціханаўскай, у якой некаторыя бачаць вось чалавека, які мусіць вырашыць усе іхнія праблемы, а гэта яшчэ і падаграваецца, канечне, бо зразумела, што Ціханаўская не можа вырашыць усіх праблемаў. І калі людзі вось бачаць, а яна не адпавядае нашым чаканням, усё, геть яе, будзем шукаць іншых людзей. Но праблема, што такіх не знойдзеш, бо людзі разумныя, яны ўсё ж такі разумеюць, што усім не дапамагчы. Можна зрабіць умовы такія, якія вось у якіх чалавек можа там рэалізоўвацца як мага больш поўна. Але шмат для каго, асабліва вось выхаваных пры Савецкім Саюзе, пры дыктатуры Лукашенка, што давайце хто-небудзь іншы гэта ўсё вырашыць. Можа, і хто іншы прагаласуе за мяне на выбарах. Вось, і мы трапляем такім чынам у гэтае самае зачараванае кола дыктатураў. І, дарэчы, ёсць даследаванні, якія параўноўваюць вось выбар людзьмі аўтарытарных лідараў з сімпатыямі да серыйных забойцаў. Зноўку ёсць у псіхіятрыі такі феномен, калі асабліва жанчыны. У жанчынаў пачынае прачынацца такая прага, усцяга да гэтых самых серыйных забойцаў. Тыя забойцы, якія сядзяць у турмах, яны атрымліваюць даволі шмат лістоў з прызнаннямі ў каханні, з прапановамі там заключыць шлюб. І, дарэчы, такіх гісторыяў вельмі шмат, калі серыйныя забойцы ці вельмі жорсткія забойцы, яны заключалі шлюб, нават знаходзячыся пад смяротным прысудам. І вось гэта можна распаўсюдзіць на грамадстве, што мы хацім, каб хто-небудзь пра нас паклапаціўся. Мы стаміліся ад гэтых выбараў, мы стаміліся ад таго, што нам увесь час трэба вырашаць, што там рабіць, куды ехаць, якую працу рабіць зноўку. Мы хацім, каб хтосьці іншы гэтым заняўся. І зноўку вось гэтыя палітыкі падчас выбараў, колькі яны сваіх праграмаў, вось такія праграмы па 500 сторонак. І ўсё гэта прачытай, і ўсё гэта прааналізуй, і зрабі свой выбар. Да ну на халеру. Мы лепш прыйдзем, вось, дзядзька крычыць гучна. І прыгожа ж так, у яго такія раскацістыя гукі. Вось як давялося назіраць выступленне такого расійскага палітыка Анпілова Віктора ў 90-х годах. Ох, якая ў яго прамова! Вось гэта зноўку экспрапрыяцыя экспрапрыятараў. А вакол бабулькі стаяць маскоўскія. І для іх гэта шчасце. Гэта лепш, чым у краму ці на рынок з'ездзіць, пайсці паслухаць такого чалавека. І вось, калі такі чалавек даходзіць да выбару, за яго галасуюць, а ён кажа прыемныя вельмі рэчы для людзей, і зноўку ён вось гэтых чужых паказвае, хто замінае, вось гэтыя ўсе палітыканы, гэтыя палітычныя партыі, вось гэтая Ціханаўская зноўку, вось гэта ўсё чужое тое, што яно замінае нам. А мы прыйдзем, мы знішчым усіх гэтых грантасосаў за краты кінем, усё будзе цудоўна. І ўсё, народ трапіў у пастку. І далей сидзець і толькі пісаць у гэтых чаціках коменты, ну што ж, калі яны будуць аналізаваць, як нам вылазіць з гэтай сітуацыі.
Ось, як вылазіць, глядзі вышэй, трэба быць і адзінымі. Я хотел бы яшчэ одну тему закрануть. Гэта тэма, ну я не ведаю, может быть, найперш псіхалогіі дыктатара, аўтарытарнага лідара, але на гістарычных прыкладах. Я просто читаю учорашнюю словы Лукашэнкі, які ён там агучваў у прынцыпе да ўсіх так званых сваіх міністраў, але найперш скіраваныя гэтаму типа міністру типа культуры лукашэнкаўскай, што ён забараніў гэтаму міністру прымаць на працу нават самых таленавітых дзеячоў, калі тыя выступалі супраць рэжыму, там асабліва тым, хто працуе, то есть Лукашенко лічыць, што тым, хто працуе ў адукацыі, СМІ, культуры і спорце, дараваць выступы 20-го года супраць яго і яго рэжыма нельга. То есть ён гатовы прабачыць, ну, на пэўных умовах, конечно, там, айцішнікам, там, я не ведаю, там, якім-нибудь рабочым на заводзе, там, яшчэ каму-небудзь, вось, там, альбо там пасядзі трошку і выхадзі і працуй, альбо там заплаці добрыя грошы і сядзі там у сваім парку створаным цапкалай і працуй, зарабляй далей грошы, плаці падаткі, а гэтым ні ў якім разе. Тут прыгадваецца гісторыя там Гітлера і Марлен Дітрых, якую ён так, що не любімая яго спявачка, якую ён не змог прабачыць, іншыя гісторыі. Чаму? Вот з чым гэта звязана? Вось гэтая такая агрэсіўная крыўда на вось менавіта такіх публічных людзей. Спорт, культура, СМІ, вот таких. Ну, зноўку, гэта такая тэмка для асобнага абмеркавання. Дарэчы, быў у Гітлера такі улюбёны мастак Адольф Цыглер. Ну, з нашага пункту гледжання прымітыўны, що класіка, там нейкія пейзажыкі, ось партрэцікі. Ніякай ідэі за гэтым не стаіць, но хаця б акуратна і так добротна, як бы мы казалі, зроблена. Ніякай зялёнай сіняй травы, ніякіх зялёных нябёсаў у яго няма, як у гэтак званым дэгенератыўным мастацтве, як нацысты яго клікалі. І вось гэта Цыглера Гітлер таксама кінуў у канцлягер. Калі ў 43-м годзе зноўку Цыглер пачаў выказваць сумнення, ці увогуле добра ў вайну было ўлазіць. І за паражэнскія настроі Цыглера, значыць, ну ён, праўда, адсидзеў там, не памятаю, некалькі тыдняў у канцлягеры ў Маўтхаўзене, дарэчы. Пасля чаго яго таксама загадам Гітлера дасталі адтуль, но ён ужо не быў такім папулярным сярод Гітлера, як быў да гэтага. Калі казаць пра вось гэтае недараванне майстрам культуры, пад якімі можна разумець і прафесору, ну тут вось паколькі у нас часы такія, калі залатыя медалі алімпійскія прыроўніваюцца к колькасці ядравых боегаловак і спартсменаў таксама, бо вось гэтая сфера, вось у адрозненні ад IT, ад інжынерыі іншай, там тэхнары, там тэхналогіі. Калі яны прапануюць тэхналогію сваю новую, гэта дыктатура будзе толькі на карысць. Калі прапануюць дзеячы культуры якую-небудзь новую трактоўку, новы кірунак, па-першае, гэта абсалютна незразумела дыктатура. Дыктатура, як правіла, кансерватыўна. Па сутнасці, вось, па характару свайму яна кансерватыўна, таму тыя ж нацысты, яны, іхнія густы будаваліся на клясіцы, на антычным Рыме, на антычнай Грэцыі. Вось на гэтым. Зноўку гэта культ сілы, вось прыгожых гэтых целаў напампаваных. І авангард, ну, скажам, вось, дзе Адольф Цыглер, а дзе Отто Дикс. Калі хто-небудзь ведае гэтага цудоўнага нямецкага мастака першай паловы 20-го стагоддзя, які, ну, просто ён маляваў страшныя карціны, яны вось чаплялі і чапляюць, працягваюць чапляць. Яны абсалютна дзікія з пункту гледжання акадэмічнага мастацтва. Но яны вельмі моцныя па эмоцыях, якія яны выклікаюць у людзей. А эмоцыі – гэта зноўку тая сфера, дзе любая дыктатура хоча быць манапалістам. Бо гэта іх галоўнае поле дзейнасці. Як у дэмагога. Дэмагог ніколі не будзе апеляваць да рацыю. Дэмагог будзе апеляваць якраз да эмоцыяў.
бо любая дыктатура рацыянальнага абгрунтавання не вытрымае. Вось рацыянальнае абгрунтаванне там дыктатуры Лукашэнкі, што вы што хацеце, каб было як ва Ўкраіне, но паціху гэтыя дроны, якія залетаюць на тэрыторыю Беларусі, яны неяк так разбураюць гэтае уяўленне пра мірныя беларускія нябёсы. А што будзе ў перспектыве, дык лепш увогуле не уяўляць. І такім чынам вось дыктатура, калі яна прызнае тэхнароў, асабліва тэхнакратаў, гэта нармалёва, а прызнаць гуманітарыяў вельмі цяжка. Бо зноўку, што такое культурная творчасць? Культурная творчасць гэта не паўтор чагосьці, што было. Бо паўтор, што было, гэта тупік, гэта адсутнасць развіцця. Для творчага чалавека вельмі істотна выйсці за рамкі таго, што існуе. А гэта зноўку супярэчыць абсалютна самой канцэпцыі дыктатуры, якая рамкі ўсталёўвае вельмі жорсткія для ўсіх. І вось зноўку тэхнары, яны будуць сядзець у гэтых рамках, яны будуць пашыраць свае веды, свае вынаходніцтвы у тым кірунку, які зноўку будзе на карысць дыктатуры. А вось гуманітарыі не, яны будуць пашыраць гэтыя рамкі якраз насуперак дыктатуры, яны будуць прабіваць вось гэтыя муры каменныя, якімі абакружаюць грамадства, і зноўку, якія прымушаюць маўчаць. І выводзіць грамадства на іншы ўзровень, дзе, уласна кажучы, грамадства пачынае відавочна разумець, што гэтае грамадства даўно гэтую дыктатуру перарасло. Чаму, дарэчы, вось у нас, калі прапануюць вярнуцца ў 19 год, чамусьці выключаюць вось гэты закон, што пасля 19 году абавязкова ідзе 20. І калі там перагарнуць старонку і вярнуцца ў Беларусь, гэта ж не вырашае праблемы. Гэта не вырашае праблемы вось гэтага рэжыму, які гэты рэжым беларускае грамадства даўно перарасло. І пакуль яно не скіне, вось як там скуру змяняюць, так, цесную вопратку, вось дзіцёнак падрастае, яму вопратка цесная, а яго ўсё роўна ў гэтую вопратку пхаюць. Пакуль гэтая вопратка не лопне і не зляціць з гэтага дзіцёнка, вось дзіцёнку будзе вельмі некамфортна. Так грамадства і дыктатура, якая ставіць бар'еры на шляху развіцця, а грамадства вымушана гэтыя бар'еры прабіваць. Дыктатура, канешне, абараняецца, і таму лідараў вось гэтага прабіцця, якія ідуць на выстрыні тарану, яна імкнецца не дапускаць, ліквідаваць. Вось, дарэчы, неблагія даследаванні ёсць па бразільскай дыктатуры і бразільскай культуры падчас дыктатуры, гэта 60-е, сярэдзіна 80-х гадоў 20-го стагоддзя. Там адзін амерыканскі даследчык на пачатку 70-х вывез багаты архіў п'есаў тэатральных, якія пісалі бразільскія драматургі падчас дыктатуры. І там, канешне, вельмі цікава можна паглядзець, і як людзі рэагуюць на гэтую дыктатуру, што яны прапануюць, да чаго яны апелююць вось у сваіх гледачоў. І гэта, канечне, зразумела, не на карысць рэжыму дыктатарскаму. Таму вельмі шмат драматургаў скончылі сваё жыццё ў турмах, і не толькі драматургі, выкладчыкі універсітэту, асабліва гуманітарных спецыяльнасцяў. Задача універсітэта – гэта не ўкласці ў вушы догму, а наадварот навучыць мысліць крытычна, бо гэта неабходна дзеля таго, каб ставіць пытанні, шукаць на іх адказы і адпаведна прапаноўваць грамадству найбольш эфектыўныя шляхі развіцця. Калі ты толькі будзеш укладаць студэнту ў вушы догму, ніякага развіцця не будзе. А дыктатура патрабуе менавіта гэтага. Трэба укладаць догму і ўсё. І таму зноўку прафесура, якая не згодная з гэтым, яе пазбаўляюцца. Гэтак жа сама, як пазбаўляюцца умоваў, калі прафесура можа там не надта адкрыта, но вось у межах студэнцкай аўдыторыі казаць тое, што яна думае і што яна лічыць будзе карысным для выхавання вось якраз гэтага самага крытычнага мыслення. Таму, дарэчы, я ніколі не даваў толькі там для Лацінскай Амерыкі ідэю неалібералізма ці ідэю там сацыялістычнага развіцця, я даваў усё.
з крытыкай аднаго боку і іншага боку, дзеля таго, каб маладыя людзі, студэнты самі бачылі, дзе ёсць плюсы, дзе ёсць мінусы, якія гэтыя плюсы і мінусы. Ну і дзеля таго, каб усё ж такі разумелі, што свет і жыццё гэта вельмі складаная сістэма. І тут адназначныя адказы, такія як там за 24 гадзіны я закончу вайну, яны нерэальны. Яны вядуць толькі да, скажем, пагаршэння сітуацыі. Каб не жыць у абмежаваннях догмаў, а вучыцца крытычна мысліць і адкрываць у сабе цікавасць да іншых меркаванняў і іншых думак, подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступные сустрэчы с нашим выдатным спикером, кандидатом гістарычных навук, маяністам Евгеном Красулиным. Калі для вас гэта бяспечна, безумоўна, расшэрвайце нашыя размовы, каб як мага большая колькасць людзей іх пачула, паслухала, паглядзела. Калі у вас ёсць магчымасць, падтрымайце працу нашай рэдакцыі, спасылачкі ёсць таксама ў каментатарскай. Ну і безумоўна, наша стрымінгавая платформа Беларусь Tomorrow, там ёсць усе нашыя эфіры. Ну і відэапрадукцыя нашых партнёраў. Таму, калі ласка, завітвайце, глядзець праз спадарожнік, у тым ліку магчымасць такая ёсць там. Гэта бяспечны варыянт. Я дзякую нашаму гостю, дзякую вялікі спадар Евген, да наступнай сустрэчы. Жыве Беларусь.